Зніклая спікерка координацыйнай рады Анжеліка Мельнікава магла быць завербаваная яшчэ ў Беларусі. А ейны былы муж быў свайго кшталту сувязным паміж Мельнікавай і беларускімі спецслужбамі. Такое меркаванне прагучала ад былога маёра контрвыведкі Польшчы у праграме спецыяльны рэпартаж польскага тэлеканалу TVP Info. Moim zdaniem ta pani została pozyskana do współpracy jeszcze podczas pobytu w Białorusi. Мяркую, гэтую спадарыню прыцягнулі да супрацы яшчэ падчас жыцця ў Беларусі. Яе падрыхтавалі, былі пастаўленыя вельмі канкрэтныя заданні. Іх яна выконвала на тэрыторыі Польшчы. Стасункі з былым мужам, можна сфармуляваць такую тэорыю, былі формою сувязі са спецслужбамі, то бок сталага падтрымання прыкрытага вельмі надзейную легендаю кантакту, бо яны мелі сямейнае мінулае, агульных дзяцей, і ён тых дзяцей наведваў. Гэта ідэальна ўпісваецца ў модус аперанді, то бок спосаб дзеяння выведкі. Таксама польскія журналісты зрабілі запыт у аддзел нацыянальнай пракуратуры ў Любліне, які расследуе знікненне Мельнікавай, але афіцыйных каментароў не атрымалі. Неафіцыйны ж яны высветлілі, што знікненне Мельнікавай грамадзянкі Польшчы, між іншым, не ёсць прыярытэтам для польскіх спецслужбаў. Пад рэпрэсіі трапіла YouTube-блогерка, якая прыехала ў Беларусь, не ведаючы, што яна ў крымінальным вышуку. Аўтарку каналу Караліну К, дзе амаль 400 000 падпісчыкаў затрымалі на мяжы падчас чарговай вандроўкі дадому. Блогерку асудзілі паводле сумна вядомага 342 артыкулу за ўдзел у пратэстах 2020 года. Дзяўчына 104 дні правяла пад арыштам і атрымала 2,5 гады хатняй хіміі. Пасля выхаду на волю Караліна здолела з'ехаць з Беларусі. Таксама блогерка папярэдзіла сваіх падпісчыкаў, што яе збіраюцца ўнесці ў спіс экстрэмістаў і параіла не данаціць ёй з Беларусі і спраўдзіць, ці бяспечна ў краіне быць падпісанымі на ейны канал і пакідаць каментары. Нечаста, але здараецца, беларускі падаткаплатнік выйграў працэс у Міністэрства падаткаў і збораў. Спрэчка датычыла падатку на звышпрыбытак з прадукцыі, якую той выгадаваў на прыватным участку. Праблема ў тым, што такіх платнікаў нямала, але аўтаматычна вяртаць ім грошы дзяржава не збіраецца. Пра манеўр дэпутатаў і падатковай Юлія Цельпук. Маеш участак свой ці сямейны і займаешся расліна ці жывёлагадоўляю на продаж, зарабляй беспадаткова, але дакажы, што вырошчваеш і прадаеш. Такую ліберальную змену ў заканадаўства дэпутаты Палаты прадстаўнікоў прынялі ў першым чытанні. Гэтак грамадзянаў вызваляць ад аплаты 10% падаходнага падатку. Умова прадставіць падатковый пакет дакументаў. Это справка о том, что у человека есть земельный участок. Это сегодня документы, подтверждающие реализацию продукции растеневодства, животноводства. На працягу амаль 4 апошніх гадоў было інакш. Не абкладаліся падаткам даходы са свайго участку на суму меншую, чым 200 базавых на год. То бок менш 8,5 тысяч. Хто зарабіў больш, плацілі 10% падаходнага падатку з сумы, што перавысіла гэтыя 200 базавых. Дзеяў закон ад пачатку 2022 года, пакуль адзін уласнік зямлі не даказаў праз Канстытуцыйны суд, што норма падатковай няслушная і не стаў плаціць. Паўстала лагічнае пытанне. Будет ли осуществлен возврат подоходного налога физическим лицам, которым с 2022 года был начислен в рамках действующего налогового законодательства, был начислен налог? Падатковыя органы прызналі, што судовы працэс стаўся прычынаю паправак у заканадаўства. Але ж автоматически возврат этого налога осуществляться не будет. И законопроект этого не предусматривает и не требует. Калі фізічныя асобы пацвердзяць легальнасць доходаў і уласнай гаспадаркі, то мы, безусловно, их примем и пересчитаем сумму налогового обязательства вплоть до возврата этого налога. То бок у будучыні падатковая будзе лічыць правільна. Але прапануе людзям забыць памылкі сістэмы, якой плацілі з пачатку 2022 года. Парада для іх – это аб'ядноўвацца, шукаць людзей, якія потрапілі ў падобную сітуацыю, рыхтаваць калектыўныя скаргі, каб рашэнне мела сістэмны, зафіксаваны характар. І ўжо на падставе гэтых рашэнняў судовых прэцэдэнтаў іншыя могуць таксама звяртацца і патрабаваць вяртання і пераразліку. Юрый Губарэвіч, аднак, нагадвае, што падатковая сістэма Беларусі навучаная толькі збіраць грошы з насельніцтва і бізнесу. Вяртання не зусім правамерна сабраных сродкаў яна не практыкуе. Тут можна паглядзець на падаткавыя сістэмы іншых дэмакратычных дзяржаў, нават суседніх, калі бачна, што
Збор падаткаў не адпавядае патрабаванням заканадаўства, калі, напрыклад, авансам сабраны большыя сумы, але доход за год у грамадзяніна аказаўся не такі высокі, то вельмі часта гэтыя падаткі вяртаюцца. Я думаю, што для Беларусі это можа быць прыкладам. На гэты момант службоўцы прапаноўваюць уладальнікам гаспадарак пераразлік паводле заяўнага прынцыпу. Забраць сваё можна будзе толькі тым асобам, якія збяруць усе неабходныя дакументы. Юлія Цельпук, Белсат. Яшчэ 5 год таму Беларусь была адным з лідараў у рэгіёне па даступнасці інтэрнэту і хуткасці спампоўвання. Сёння ад беларускіх юзераў ўсё часцей чуваць нараканні на якасць згучэння, якая паводле аналітычных сервісаў у разы горшая за суседзяў. І толькі чыноўнікі малююць перспектывы развіцця інтэрнэт-тэхналогій у Беларусі самымі радаснымі фарбамі. Калі чакаць 5G ў нашай краіне, даследаваў Валера Руселік. Какого хуя в Минске происходит с мобильным интернетом? Какого хуя я плачу 60 белорусских рублей в месяц, что эквивалентно $20, и играю в динозаврика, блин. Такіх крыкаў душы беларусаў у сацыяльных сетках апошнім часам усё больш. Пры гэтым прагледзець іх робіцца ўсё складаней. Інтэрнэт марудны і нестабільны не толькі ў рэгіёнах, але нават у сталіцы. Улады аператыўна знайшлі вінаватых. Імі зноўку апынуліся самыя беларусы. Маўляў, гэта як з гарачаю вадою ў шматпавярховіку. Абаненты, што месцяцца бліжэй за праблемную зону да самой базавай станцыі, сталі спажываць больш гэтага рэсурсу. І таму тым, хто далей, гэтага рэсурсу перастала хапаць. Паводле глобальнага рэйтынгу УКЛА ў жніўні Беларусь заняла 102е месца ў глобальным рэйтынгу хуткасці інтэрнэту сярод 103 краінаў. Сярэдняя хуткасць спампоўвання ў айчынных мабільных сетках складае каля 18,5 мегабіт за секунду. Для параўнання сярод нашых суседзяў найхутчэйшы інтэрнэт у Латвіі больш за 127 мегабітаў за секунду, а самы марудны ў Расіі амаль 37,5 мегабітаў у секунду. Пры гэтым чыноўнікі захоўваюць у сваіх прагнозах зайздросны аптымізм. Ужо до 2030 года абгонім і Расію, і Латвію, і будзем мець у Менску ажно 135 мегабитов за секунду. Сегодня к законодателям вопроса уже нет. Например, указ 301 позволяет о строительстве сетей мобильной связи, инфраструктуре, упростил проектирование, упростил строительство и обслуживание инфраструктуры сотовой связи. Поэтому мы сегодня в ногу со временем идем, смотрим о перспективах развития. Гэтак учора ў нашай краіне пачала дзеяць пастанова аб роўным доступе ўсіх аператараў электрасувязі да адзінай сеткі 4G, 5G. Вось толькі ці дастаткова адно аптымізму і загаду на паперы, каб палепшыць інтэрнэт у Беларусі. У нас больш за 80% маршрутизации и увогуле доступа до интернет отбывается праз российские шлюзы. Это один фактор, и в России есть свои закручивания гаек и запавольвания интернету, ютубах и так далее. Другий момент, и он не меньше важно, может быть, больше важно, это то, что у нас состаревае абсталяванне Беларусі як суагрэсар трапіла пад санкцыі разам з Расіяй. Да таго ж даецца ў знакі і раздзьмутая бюракратыя, а таксама празмерны кантроль з боку дзяржавы. Паводле намесніка генеральнага дырэктара кампаніі А1 Уладзіміра Сычкова, сёння на ўзвядзенне адной станцыі мабільнай сувязі ідзе да 15 месяцаў, з якіх 9 гэта разнастайныя ўзгадненні і атрыманне дазволаў. Да і патрабаванні і нормы бяспекі ў Беларусі ў 10 разоў больш жорсткія за еўрапейскія. Валер Руселік, Белсат. Сёння ўсесветны дзень архітэктара. І якраз днямі ў сацыяльных сетках беларусаў разгарэлася дыскусія, за што можна любіць ці не любіць Менск. Мы ж задаліся пытаннем, ці камфортная сталіца Беларусі для жыцця. Адказ знайшоў Антон Бяздольны. Кіраўнік Менскага метрапалітэну паабяцаў прыспешыць будаўніцтва новых станцый у трэцяй лініі метро. Пасля шматлікіх пераносаў адкрыцця ўчастку ад аэрадромнай да слуцкага гасцінцу канкрэтных тэрмінаў чыноўнікі пазбягаюць. Ускоряется разработка проектной документации, приобретается второй тоннелепроходческий комплекс, который сразу будет введен в строй. Пры адсутнасці незалежных апытанняў і рэпрэсіях за крытыку складана ацаніць рэальную задавольнасць менчукоў грамадскім транспартам. Пры гэтым некалькі тыдняў не сціхаюць спрэчкі вакол допісу ў фэйсбуку беларускага імігранта Колі Сулімы. Ён наведаў беларускую сталіцу і напісаў вялікі негатыўны каментар пра горад.
Выходзяць вялізныя канцы. За 2 тыдні ў Менску я знішчыў новую пару красовак. Вярнуўся, адразу выкінуў. Вельмі стамляюць падземныя пераходы. Яны паўсюль. Радзіма хоча, каб я больш часу праводзіў пад зямлёю. Менск 21 стагоддзя пабудаваны з самых танных матэрыялаў. Вельмі заўважна ў параўнанні з Берлінам. Фасады, абліцаваныя пластыкавымі і металічнымі панелямі, стареюць. У шчыліны набіваецца пыл і зямля з клумбаў. Бардзюрны камень трэскаецца, лесвіцы вытаптаныя. Допіс сабраў каля 5000 каментароў. З суб'ектыўным апісаннем сталіцы згадзіліся не ўсе. Нягледзячы на эканамічныя праблемы і санкцыі, у горадзе адкрываюцца новыя грамадскія аб'екты. Толькі за апошнія месяцы з'явіліся прасторы з кавярнямі і крамамі на тэрыторыі мотавелазаводу, а ў Лужыцкім парку былі рэканструяваныя былыя прамысловыя будынкі. У іх размясцілі залу для шлюбных цырымоніяў, рэстараны і пляцоўкі для імпрэзаў. Я б, напэўна, не стаў усе падзеі ў Менску і ўвогуле весь Менск фарбаваць у чорныя фарбы. У нас насамрэч у горада вялікі запас такой моцнасці ў сэнсе інфраструктуры, вялікі запас у сэнсе у тым ліку даглядання там розных канструкцый, іх стану. У сярэдзіне верасня падвялі вынікі грамадскага абмеркавання новай рэдакцыі генеральнага плану Менску. Паступілі рэкордныя 212 прапановаў. У асноўным яны датычылі транспарту і азелянення тэрыторыяў. Аднак ідэі ўлады назвалі неабгрунтаванымі і адхілілі. Апошнія некалькі генпланаў Менска яны ўжо падналаштоўваюцца пад тыя дэвелаперскія і там палітычныя праекты, якія адбудоўваюцца ў Менску. То бок у генплане не было, напрыклад, паўночнага берага, не было зносу аўтавакзала Маскоўскі. Адметна, што ідэю гараджанаў вынесці за горад прамысловую зону ў ваколіцы станцыі метро Пятроўшчына не падтрымаў асабіста Лукашенка. Антон Бяздольны, Белсат.